Вход будет с пил номер 290.
uzbogacona pełnymi takimi tajemnicami, możemy сказать, albo pełnymi takimi захваченными do молитwy. Pierwsze, конечно, это 4 неделя Великодня, это завжди неделя Доброго Пастора. Тому в этот день мы распочинаем во всем костеле супольную молитву интенции покликания до службы святарской, монашской, скрываного життя. Можем просить об том, как Бог, який клича, а Він це чинить завсюди. Це слово Бога, іди за мною, трапляли на добру глебу молодих сердц людей, які odważно odgукнуться на этой заклик. Это дар отваги. Только молодые люди открыли для себя. Это як шлях до спавлення, шлях до cudownych życia łączności z Panem Bogiem, a my tak możemy modlić na placu w aktywnie osobliwy sposób. A druga niedziela miesiąca, to zawsze ta niedziela, w której my wspólnie zbieramy się w wielkiej skałskiej семьей, сегодня skauty, małżoniaty, Boże Karoki Was witają. Sierotna, tu na tej świętej mszy. Chcę razem wspólnie z Wami kierować do Boga prośby, intencje, z jakimi na pomoc wychodzi. Witaję szefów, Waszych opiekunów na tej liturgii. Dziękuję za Wasze służenie, zachęcam do wspólnej сегодня razem modlitwy. Godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach, stanie uprawdzie przed Bogiem i prosić Go za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadajmy się. Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
serce modlić się Boże благословение всех потребных ласках на дороге до святости для Анатолия и Святланы з нагоды дня народжения. Молимся, всемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, как мы, як покорная паства, дошли до Твоего володарства, куда ранее пришел нам наш переможный пастырь, який с Тобой живей благодаря едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Amen. Читання книги «Дії апостолів». У ті дні Павел і Барнаба пройшли праз Перге і прибыли у Антиохию Писидийскую. Увайшли у день субботнюю у синагогу и сели. Коли собранные разошлися, многие юдеи побожные, прозелиты, пошли следом за Павлом и Барнабом, які у розмові переконували їх зостатися у ласці Божій. У наступную суботу собрався амаль увесь город слухать слова Пана. Коли юдеї убачили таки натовп, наповнилися зайздростю, перечили тому, що казав Павел, і блюзнірили. Тоді Павел і Барнаба з одвагою сказали: «Вам першим треба було обвішати Слово Божие, але покольки ви откидуєте його і лишите самих собі невартими вічного життя, тому ми звертаємося до язичників, бо так нам загадав Пан: я зробив тебе світлом народів, каб ти був збавленням аж до межу землі». Коли почули гэта язычники, узрадовалися і славили слово Пана, і всі, призначені до життя вічного, повірили. І слово Пана поширилося по всій країні. Але юдеї подбухторили побожних і уплинових женщин і перших у городі людей, і розпочали гонення на Павла і Барнабу, і вигнали їх со своїх межів. Вони ж обтресли їх пил з ног і пішли у Іконію, а вушні наповнилися радістю Святим Духом. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ми його народ, і овечки його найпастви. Ми його народ, і овечки
святого Яна. Я Ян, убачив великий натовп, якого ніхто не мог полічити, з усіх народів, племенів, родів і мовів, які стояли перед троном і огнем, обранутые в белое одеяние и с пальмовыми галинками в руках своих. И сказал мне один со старцев: это ты, кто пришел из великого тиску, и обмыл одеяние свое, и выпилил его у крови огняти. Тому яны перед троном Бога, и служить ему у день и вночи у святыни. И той, кто сидит на троне, раскинет над ими свой шатер. И они уже не будут ни голодать, ни прагнуть, и не будет палить их солнце, и ніяка спека, бо огнем, якого посеред трона, буде паслить их, и водить до криниц живой воды. И вытра Бог кожному слезу с ихних очей. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус сказав: «Овечки мої слухають голосу моєго, я ведаю їх, и яны идут за мною. И я даю им вечное життя навеки, яны не загинуть ніколи, и никто не вырве их з рук моих. Отец мой, який дал мне их больше за усіх, и никто не может вырвать их з руки Отца моего. Я и Отец одно». Это слово Пана. Дорогие, выслушаем пасторское послание на тиждень молитву покликання князя арцебіскупа Тадеуша Контрушевича «Бог мене кличе». Глубоко поважаные святары, консекрованные особы, браты и сестры. Сегодня в четвертую великодную неделю, яка називається «Неділею доброго пастора», католицький костюл розпочинає тиждень молитву об покликанні до святарства консекрованого життя. Ісус представляє себе як доброго пастора, який віддає своє життя за дарованих його опеці овечок. Ён не покидає навіть одну, яка згубилася і шукає її. Гэтым адрозніваецца добрый пастор ад найміта, які при небяспецы покидае статок і уцякае. Одним з найважнейших і найбільш актуальних викликів Костьола на Білорусі являється малая колькість покликань. І тому Костьол не може у повній мірі ожиттєвити свою місію бути сакраментом повсюдного збавлення. Тиждень молитвы об покликаннях з'являється доброю нагодою з'єднати наші молитви в этой інтенції. Ісус каже, що без його нічого не зможемо.
Ён таксама заклікае да малітвы ў інтэнцыі паклікання. Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб работнікаў паслаў на жніво сваё. Выкарыстаем гэту нагоду, каб выпрасіць у Бога ласку шматлікіх святых пакліканняў да святарства і кансакраванага жыцця. Пэўны святар так успамінае гісторыю свайго паклікання. Скончылася школа, было прыгожае, гарачае лета. Са сваімі сябрамі ён сядзеў на лаўцы ў парку і радаваўся добраму надвору і паспяховаму заканчэнню школы. Размаўлялі яны і пра сваю будучыню, хто і куды пойдзе вучыцца. Нечакана ён убачыў святара, які вельмі спяшаўся. Здавалася, што ён не бачыў свету, бо бег, як пастыр за згубленай авечкай, ці як мертвахворага. Для святара свет не існаваў. Ён ішоў з Богам. Куды? Напэўна, каб паспець да чалавека, якому была патрэбна яго пастырская паслуга. Тады я не ведаў адказу на гэтае пытанне, як і не ведаю сёння, кажа святар. Але ўва мне нешта перамянілася. Я стаўся іншым чалавекам. Нехта дакрануўся да мяне і надаваў спакою. Гэта быў Бог, які такім чынам паклікаў мяне да святарства. Ці ты, малады чалавек, які чуеш гэты аповед, адчуваеш пакліканне? Няма людзей без паклікання. Бог кліча кожнага. Найперш, кожны з нас пакліканы да святасці. Адны рэалізуюць гэтае пакліканне як сужанцы, іншыя як самотныя асобы, яшчэ іншыя як святары ці кансакраваныя асобы. У гэтым закліку да святасці знаходзіцца пасланне да любові ці служэння. Сужэнцы служаць адно аднаму і дзецям, святары кансакраваныя асобы людзям. Сёння, калі распачынаем тыдзень малітву аб пакліканнях, мы з любоўю глядзім на Езуса, які з'яўляецца добрым пастырам, што ведае сваіх авечак, якога яны таксама ведаюць. Напэўна, не адзін з нас запытаецца, аб якім пастыры, авечках ці статку ідзе мова. Для сучаснага чалавека такія рэчы амаль што невядомыя, а калі вядомыя, то для вельмі малой колькасці людзей. Большасць іх жыве ў горадзе, яны нічога не ведаюць пра статкі авечак, пра пастыраў і пра пашу. Аднак сёння ў нашых гарадах і не толькі можна заўважыць людзей, якія выглядаюць як авечкі без пастыраў. Колькі людзей у супермаркетах і на вуліцах. Яны, як у мурашніку, снуюць туды-сюды, чагосьці шукаюць або проста так ходзяць, бо любяць праводзіць час у крамах без ніякай патрэбы і мэты. Сапраўды, яны выглядаюць як авечкі без пастыраў. І тут паўстае пытанне, куды яны спяшаюцца? Ці патрэбны ім Бог? Ці патрэбны ім святар? Часам здаецца, што не. Іх святыняй становіцца супермаркет. Але ці прыносіць ён ім шчасце? Ці сказаў хтосьці ім, што яны Божыя дзеці? Ці ведаюць яны, што акрамя Езуса няма ні ў кім збаўлення, бо няма іншага імя пад небам дадзенага людзям, у якім мы можам атрымаць збаўленне. Нягледзячы на такія трывожныя секулярныя тэндэнцыі сучаснасці, тым не менш нярэдка ўзнікае пытанне, хто можа даць нам Бога? Адказ адзін – святар. У адной з кніг пра Другую сусветную вайну заходзіцца вельмі цікавы і павучальны аповед пра святара. Савецкія войскі сустрэліся з саюзнікамі. Сярод якіх было шмат католікаў, чые духоўныя патрэбы забяспечваў іх ваенны капелан. Перад імшой ён спавядаў жаўнерам. Савецкі жаўнер уважліва прыглядаўся да ўсяго, што адбывалася, і потым спытаў: «А мне можна?» На яго пытанне святар адказаў пытанне: «А ты католік?» «Не ведаю», – адказаў жаўнер. «Ты праваслаўны?» «Не ведаю». «Ты ахрышчаны?» «Не ведаю». «Дык чаго ж ты хочаш?» – спытаўся святар. «Бога, бо ты яго даеш», – адказаў савецкі жаўнер. Хоць мы ўсё яшчэ адчуваем вялікі недахоп святароў, тым не менш сітуацыя значна лепшая, чым 30 гадоў таму.
І ми призвичаїлися, що часто сустракаємо святару і консекрованих особов. Але ким на самой справе з'являються гэтыя ножбіты Бога? Як мы іх успрымаем? Людзі, апранутыя ў чорную сутанну, якая крые ў сабе магію зашпільвання вялікай колькасці гульчыкаў. Адметнасць святара таксама брыляры, кніга літургіі гадзінаў, па якой ён моліцца кожны дзень, і ружанец. І іх найчасцей можна ўбачыць у руках святароў. Святары жывуць у сваіх парафіях, як з'яўляецца іх сем'ямі. Яны з людзей узятыя і для людзей прызначаныя ў Божых справах. Яны маюць вусны, каб абвяшчаць Божае Слово і цэлебраваць сакраменты. Маюць далоні, каб благаслаўляць. Святар трымае ў руках хлеб, які падчас Еўхарыстыі становіцца целам Хрыста. Святар з'яўляецца слухачом, за якім стаіць Хрыстус у сакраменце пакаяння. Святар паказвае дарогу да Бога і шлях збаўлення. Ці гэта не цудоўна мець таго, хто ведае рэцэпт вечнага шчасця? Таму нам патрэбны святары. Бог не раздае мапаў ці навігатараў, якія вядуць да неба, іх замяняюць святары. Для выканання гэтага высакароднага і адначасова вельмі адказнага задання, калі неабходна змагацца з небяспечнымі амаральнымі выклікамі часу, святары самі павінны быць апрануты ў панцыр веры, каб быць сябрамі Божага войска. Яны павінны пільнаваць свой статак, якім з'яўляюцца вернікі. Святар, які дае людзям Бога, сам з'яўляецца звычайным чалавекам. Можа быць вясёлым і сумным, здаровым і хворым. Можа паглядзець футбольны ці хакейны матч, пакатацца на ровары, паслухаць добрую музыку, садзіць у тэатр і так далей. Ён, як і кожны іншы чалавек, мае свае добрыя якасці і недахопы. Павінен змагацца са слабасцямі і так далей. Ён становіцца мостам паміж тым, што боскае і чалавечае, паміж тым, што нябеснае і зямное. Ён гэта звычайны і смяротны чалавек, які адначасова дакранаецца да святога і вечнага Бога. Таму святар з'яўляецца носьбітам таямніцы перадачы Божай моцы. Не толькі пры алтары ці ў канфесіянале, але і ва ўсіх абставінах штодзённага жыцця. Менавіта таму Касцёл навучае, што дзякуючы святарству, даручанае праз Хрыста апосталам пасланніцтва, надалей здзяйсняецца ў Касцёле аж да сканчэння веку. Мінула 20 стагоддзяў ад апошняй вячэры, калі Езус, устанаўліваючы сакрамент святарства, сказаў: «Гэта чыніце на маю памяць». Хрыстус далей патрабуе вуснаў, якія будуць паўтараць іх. Патрабуе рук, якія будуць благаслаўляць і адпускаць грахі. Патрабуе ног, якія панясуць Евангелие ў свет і будуць спяшацца са святарскай паслугай да людзей. Патрабуе сэрцаў, якія будуць любіць усіх. Як прыгожа гучыць сцвярджэнне, што святар дзейнічае не сваёй моцай, а Хрыстовай, калі кажа: «Я цябе хрышчу, адпускаю грахі, благаслаўляю» і так далей. Сапраўды, гэта так узнёсла і велічна, што паўстае пытанне, кім я з'яўляюся, што так шмат атрымаў. Так і хочацца працытаваць словы Бога з кнігі прарока Ераміі. «Раней, чым я ўтварыў цябе ва ўлоне, я пазнаў цябе, і раней, чым ты выйшаў з улоня, я асвяціў цябе. Пророкам для народаў паставіў цябе». Бог ведае, што робіць, і ніколі не памыляецца. Яго заклік цалкам выключны, таму варта яго прыняць, бо ў гэтым гарантыя шчасця і святасці. Святарства — гэта дар і адказнасць. Таму нялёгка быць святаром, не заўсёды ўдаецца знайсці згубленую авечку. Не заўсёды святар знойдзе разуменне ў людзей, асабліва ў наш час адкідання духоўных каштоўнасцяў і прапаганды секулярнага стылю жыцця. Нягледзячы на гэта, Хрыстус, які сам спазнаў шмат цяжкасцяў, не перастае паўтараць: «Ідзі за мною». Сёння ён прамаўляе да цябе, малады чалавек, бо ты яму патрэбны. Баішся? Кажаш, гэта не для мяне, я не здольны. Не бойся, бо калі Бог кліча, ён дасць сілы вытрываць у пакліканні. Даверся Богу. Святы Отец Бенедыкт XVI кажа, што ведзець святарства Езуса Хрыста можа нас палохае.
як святий апостол Петр, ми можемо сказати, «Адыдзі ад мяне, Пане, бо я чалавек грэшны». Паколькі цяжка паверыць у тое, што Бог нас паклікаў. Ці не мог выбраць кагосьці іншага, больш разумнага і святога? Аднак на кожнага з нас, святароў і кансекраваных асобаў, Езус скіраваў свой міласэрны позірк, і яму неабходна даверыць сябе. Узгадаем пакліканне караля Давіда, якое сведчыць пра тое, што Божыя крытэрыі выбару адрозніваюцца ад чалавечых. Ці гэта ўсе твае сыны? Той адказаў. Застаўся яшчэ малодшы пасвіць авечак. І сказаў Самуэль Єсею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Єсей паслаў да Давіда, па Давіда і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс роў з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Езус называе сябе добрым пастарам. Наша краіна заўсёды мела шмат добрых і святых пакліканняў да святарства і кансекраванага жыцця. Многія з іх сталі сапраўднымі сведкамі веры і ў часы ганенняў адважна пацвердзілі гэта сваёй мучаніцкай смерцю. І сёння, у 21 стагоддзі, ёсць тыя, хто, нягледзячы на гарачы летні дзень і стомленасць, спяшаецца да патрабуючых і тым самым становіцца сучасным добрым пастарам. За ўсіх іх сёння дзякуем Богу. Няхай іх цярпенні, ахвяры, сведчанні і пралітая кроў стануць жыццядайным зернем новых шматлікіх святарскіх і манаскіх пакліканняў у нашай айчыне. Божа, выслухай нашыя малітвы і пашлі нам святароў паводле свайго сэрца. Давяраючы справу паклікання да святарства і кансекраванага жыцця Марыі, усіх вас ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святога. Арцыбіскуп Тадeusz Контрусевич, митрополит Минска, Могилевский. Вызнаем нашу святую веру у единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Айцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. В этот день, полный хвалы и радости для всего Костола, покорной и доверливой молитвы изнесем до воскресла Пана наши просьбы. Молимся за святый костел, как усе его верники жили, як належить Божьим детям.
Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за все христианские супольности, как объединяла их одна вера и любовь друг к дружному Пану. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за людей, які вирушають до світу, які скерували свої намагання на усталювання тривалого спокою. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодих людей, які Христос кличе пойти за них, как ты веруешься своему Пану и Избавителю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворых и самотных людей, как не губляли они веру и не упадали в роскошь. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных коля алтара Пана, как мы подчас этих великодных дней стоили зауважать в нашем житті присутність у воскресного Пана. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласков для Анатолия и Светланы за годы дня народжения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за діток нашої парафії, які з годину приймуть, будуть удільничати повністю у Святої Мши і приймуть найсвятіший сакрамент, Святую Комунію, щоб це зустріча живим і правдивим Богом помножила їхню віру і розпалила їхнє серце. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся сама Божьим благословением, всех потребных ласков для великой славской семьи нашей парафии, как правда, які не познають, той дух, якими не живуть, так само допомагав у імкненні до святості. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И в тишине наших сердцев поставим Богу Тебе просьбы, и танцы за теми сегодня приводим на эту Евхаристию. Ciebie prosím. Вислухай нас, Пане. Усемогутний вічний Боже, вислухай наші молитви, які ми узносим до Тебе за все человечество, купленное кровью Твоего Сына, как все могли радоваться хвале с мертвых повстания. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 196. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас, распали огонь нас, умацуй огонь нас, у веры излучи нас. Освяти огонь нас.
Молитесь, братки и сестры, как мою и вашу ахвяру. Прийняв Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, учини, как мы завсёды дякували Тобі, складаючи эту пасхальную ахвяру. Нехай неоспытное день ласки откупления станет для нас криницей вечной радости, праз Христа Пана нашего. Pan z Wami. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашему. Годно это і справедливо. За роды годно это и справедливо, слушно и избавенно, как мы Тебе, Святый, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, особливо у этот час, Боже, урочисто вещали Твою хвалу, коли Христос был охвярований, як наша Пасха. Раз Його Сыны światła народжаються для вечного життя, а для верников отчиняются брамы володарства небесного. И Он свою смерть перемог нашу смерть, а Его з мертвых повстання стало задатком нашего воскрешения. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хор анелов разом за всеми святыми спевает Тебе гимн хвалы, неоспытно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у ім'я Пана, Осанна на вышинях. Соброды Божа Ты святый, граница всякой святости, тому єдності з усім Костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освети Ты дары свою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, кламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem powiększony wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i picie z jego все, bo это есть киелих крови моей, нового и вечного заповедания, кая за вас и за многих будет пролито дело отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пристя в хвале. Wspominaючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свете, досконали в любови, разом с папом нашим братишком, біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто в Твою ласку дошел з этого світу, і дозволив убачить світло обличчя Твоего.
Proszę Ciebie, zmiłuj się nad nami, как мы заслужили в делу житиешь, уедность с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым Авраамом, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые справ веку подавались Тебе. Как в ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Dawie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu się wieki wieczne. Amen. Nazywam się dziećmi Bożymi i imi zjawляемся тому, aż nie wiem się kazać. Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego złego. Daj nas chaosu pokoju u dni nasze, da pomoże nam u miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelakich niespokoju. Czekali spełnienie szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Вот Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить им супокоение и едность. Ty живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Вернайте ближним знак спокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, подари нас упокоем. Chodź baranek Boży, chodź той, kto bierze na siebie grzechy świata. Szczęśliwy покликаний на вечерю Євону. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Powstał z mертwych dobry paster, jaki oddał życie za swoich owieczek i pamiorka nas zbawić. Alleluja. Спев номер 26.